Генадзь Бураўкін. Якога колеру вайна? Якога колеру вайна? Мая дачка ў мяне спытала. І я падумаў, што яна пад колер шэрага металу, пад колер шэрых шынялёў, пад колер шэрых папялішчаў, пад колер пылу тых дарог, дзе ў гільзе вецер грозна свішча. Ды вочы я закрыў на міг, і мне прыпомніўся чырвоны, чырвоны колер слоў маіх і ран салдацкіх незагоеных, агонь чырвоны ў вокнах хат, сцягоў святы чырвоны колер, чырвоны водсвет кананад, што не забудуцца ніколі. Якога ж колеру вайна? Уладна ў памяці ўсплывае бінтоў шпітальных белізна, матулі галава сівая і страху пабялелы твар, і белы колер маск-халата, і снег, што ўжо не раставаў на вуснах паўшага салдата. А я ж у памяці нясу яшчэ жахлівы колер чорны, заледзянелы чорны сум удоў і сірат незлічоных, і чорны дым парахавы, дзе чорны воран на магіле, і чорны колер у травы, што агнямётамі палілі. Якога колеру вайна? Я б расказаў дачцэ нямала, ды на руках маіх яна ўжо даўно спакойна спала.